Страшны прагноз Статкевіча. Новы санкцыйны удар па Лукашэнку і агулам 26 гадоў калоніі для журналістаў. Цягам бліжэйшай гадзіны самыя важныя і цікавыя падзеі пятніцы. Я, Олесь Залеўскі, вітаю гаспадарства і традыцыйна прашу падабайку для нас, калі вам бяспечна. А мы пачынаем. Пакуль Угоршчына блакуе новыя санкцыі супраць Расіі і Беларусі, Еўразвяз яшчэ на год працягнуў санкцыі супраць прадстаўнікоў рэжыму і прадпрыемстваў, што дапамагаюць рэпрэсіям і вайне Расіі супраць Украіны. У спісе амаль 400 пазіцый. Не абышлося без абнаўленняў. Адно дзяржаўнае прадпрыемства нават вярнулася ў чорны спіс ЕЗ. З падрабязнасцямі Антон Бяздольны. Еўразвяз працягнуў санкцыі ў дачыненні да прадстаўнікоў рэжыму Александра Лукашэнкі і шэрагу беларускіх кампаніяў. Агулам у спісе 312 грамадзян, дзейных і былых чыноўнікаў, суддзяў ды іншых функцыянераў рэжыму Лукашэнкі. Таксама там 57 беларускіх кампаніяў, датычных да рэпрэсіяў і саўдзелу ў расійскай вайне супраць Украіны. Афіцыйны часопіс Еўразвязу выпусціў артыкул, у якім удакладніў прычыну ўвядзення санкцыяў супраць 57 асобаў і 7 кампаніяў. Европейский Союз подает сигнал, что он работает над своими над механизмами санкционного давления, что их постоянно перфекционирует, то есть улучшает, да, и пытается закрыть различного вида лазейки. Адметна, што туды вярнулі прадпрыемства Белшына. Упершыню ў санкцыйныя спісы Еўразвязу кампанія трапіла яшчэ ў снежні 2021-га. Аднак у 2024-м Белшына праз суд змагла скасаваць санкцыі, спаслаўшыся на тое, што яна стратная і быццам не можа быць спонсарам рэжыму Лукашэнкі. Цяпер кампанію уключылі ў спіс з новай фармулёўкай. У 2022 і 2023 годах рентабельнасць прадпрыемства складала 9%, што пацвердзіў намеснік прэм'ер-міністра Пётр Пархомчык. Беларуская дзяржава непасрэдна атрымлівае прыбытак ад даходаў Белшыны. Акрамя таго, Белшына пастаўляе шыны для расійскіх вайсковых падраздзяленняў, разгорнутых ва ўкраіне, падтрымліваючы ўдзел Беларусі ў расійскай агрэсіі супраць Украіны. Дыстрыб'ютар паставак Белшыны ў Расію кантралюецца Дмітрыем Лукашэнкам, сынам Александра Лукашэнкі. Такім чынам, Белшына падтрымлівае рэжым Лукашэнкі. Па-ранейшаму ў спісе завод колавых цягачоў, горадня Азот і Беларусь Калій. На выключэнне са спісу вядучага беларускага экспарцёра разлічваў афіцыйны Менск. Такая магчымасць з'явілася пасля зняцця амерыканскіх санкцыяў у мінулым снежні. Тады адміністрацыя прэзідэнта США скасавала абмежаванні супраць беларускай калійнай галіны за вызвалення 123 палітвязняў. Адмена амерыканскіх санкцый она не дазволіла значна павялічыць пастаўкі калія, таму што яны і так былі на максімуме, але яна дазваляе вяртацца на тыя рынкі, з якіх прыйшлося сысці, зніжае залежнасць ад таго ж Кітаю, які купляў не гледзячы ні на што. Ён купляў то з юані. Тым часам Еўразвяз працягваў узгадняць 20-й пакет санкцыяў у дачыненні да Расіі. Паводле інфармацыі міністра замежных справаў Літвы, туды ўключаць і Беларусь, але падрабязнасцяў палітык не прывёў. Внутри Европейского Союза тоже очень много стран есть, которые за отмену санкций в отношении Беларуси. Но пока мы видим, что есть консенсус по Беларуси, да, то есть уже с 2020 года этот консенсус существует, и кажется, что он продолжается. Чарговы пакет рыхтаваліся прыняць да 4-й гадавіны пачатку паўнамаштабнай вайны, але не змаглі яго ўзгадніць. Рашэнне сваім вета заблакавала Угоршчына. Антон Бяздольны, Белсат. Апакаліпсіс заўтра. З такой гучнай заявай Мікалай Статкевіч выйшаў у публічную прастору пасля вызвалення. Палітыкі і падпалкоўнік ракетных войскаў сцвярджае: Беларусь могуць выкарыстаць як мішень у ядравым супрацьстаянні Расіі і НАТО. Публікацыя з'явілася ў ягоным новаствораным тэлеграм-канале. Нашу краіну проста скарыстаюць у якасці прынады для удараў НАТО, каб засцерагчы ад іх Расею. Удары НАТО відавочна будуць наносіцца тэрмаядравымі боегалоўкамі на 500 кілатонаў і будуць скіраваныя супраць месцаў размяшчэння ядравых боепрыпасаў і іх носьбітаў. Напрыклад, па Асіповічах і Крычаве, таксама магчыма па тылах і камунікацыях расійскіх групаў уварвання ў Балтыю, што таксама на нашай тэрыторыі.
Палітык піша, што Беларусь ужо стала закладніцай расійскіх ваенных планаў. Ён прыгадвае пачатак маштабнага ўварвання ва ўкраіну і словы беларускіх чыноўнікаў пра тое, што расійскія генералы не казалі ім пра свае намеры. Для Статкевіча гэта доказ таго, што дзяржаўныя структуры ў Беларусі цалкам страцілі кантроль над сітуацыяй. Спыніць гэты вар'яцкі план можам толькі мы самі, піша палітык. Сваімі думкамі Мікола Статкевіч публічна падзяліўся ўпершыню пасля таго, як выйшаў з калоніі 19 лютага. Да гэтага ён перанёс інфаркт галаўнога мозгу. Драконаўскія тэрміны за здраду дзяржаве. Берасцейскі абласны суд прысудзіў 14 гадоў калоніі рэдактару баранавіцкага парталу «Бар-24» Владзіміру Янукевічу і 12 ягонаму намесніку Андрэю Пакаленку. Той жа артыкул цяпер інкрымінуюць яшчэ аднаму журналісту. У Менскім гарадскім судзе пачынаецца разгляд справы палітвязня нашага калегі Паўла Дабравольскага. Мужчыну пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. Павел Дабравольскі, былы журналіст выдання «Навіны Бай», супрацоўнічаў і з іншымі медыямі. Падчас пратэстаў 2020 года яго неаднаразова затрымлівалі і працягвалі да адміністратыўнай адказнасці ў сувязі з прафесійнай дзейнасцю. У 2021 годзе журналіст выехаў з Беларусі, а праз 3 гады вярнуўся ў Менск, дзе яго і затрымалі. У Беларусі ліквідавалі сістэму сувязі, пры дапамозе якой расійскія дроны з поўначы заляталі на тэрыторыю Украіны. Пра гэта паведаміў міністр абароны нашай паўднёвай суседкі Міхаіл Фёдораў. Паводле яго, гэта станоўча паўплывала на абароназдольнасць Кіева і цэнтральнай часткі Украіны. Як патлумачылі ў міністэрстве, у Беларусі пунктамі сувязі былі вежы мабільных аператараў вышынёй 70-80 метраў з антэнамі, скіраванымі ў бок Украіны. Гэтыя станцыі перадавалі сігнал з пунктаў кіравання на дроны. Праз сістэму рэтранслятораў на тэрыторыі Беларусі раней казаў прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. Між іншага, ён паведаміў, што частка абсталявання была знішчаная. Афіцыйны Менск пакуль ніяк не каментаваў гэтую інфармацыю. Ну, ідзем далей. Зноў вайна. Мяжа паміж Пакістанам і Афганістанам фактычна стала лініяй фронту. Уночы пакістанская авіяцыя нанесла масаваныя ўдары па сталіцы Афганістану, Кабуле і іншых буйных гарадах краіны. Ісламабад пры гэтым заявіў, шматмесячнае напружанне перарасло ў адкрытую вайну. Пакистанская авиация нанесла магутныя удары по Кабуле, Кандагаре і Пакці. На кадрах аб'ектыўнага кантролю відаць моманты трапляння снарадаў у вайсковыя штабы і склады боепрыпасаў талібаў. Гэта стала адказам на маштабнае наступленне Талібану на памежныя пункты Пакістану, якое адбылося напярэдадні. Міністр абароны Пакістану Хауаджа Асіф выступіў з рэзкай заявай. Пасля вываду войскаў НАТО чакалася, што ў Афганістане запануе мір, а талібы засяродзяцца на інтарэсах афганскага народу і на міры ў рэгіёне. Аднак талібы ператварылі Афганістан у калонію Індыі. Яны сабралі ў Афганістане тэрарыстаў з усяго свету і пачалі экспартаваць тэрарызм. Яны пазбавілі ўласны народ асноўных правоў чалавека. Яны адабралі ў жанчын правы, якія гарантуе іслам. Абодва бакі заяўляюць пра вялікія страты праціўніка, аднак лічбы пакуль немагчыма пацвердзіць. Жыхары Кабулу распавядаюць, што пакістанская авіяцыя пачала скідваць бомбы на жылыя кварталы. Шпіталі ў горадзе перапоўненыя, сярод параненых шмат жанчын і дзяцей. Мяжа ў раёне гораду Чаман заблакаваная. Тысячы людзей апынуліся ў пастцы без сродкаў да існавання. Многія людзі атрымалі траўмы ад аскепкаў шкла і да позняй ночы пацярпелым аказвалі дапамогу ў адной і той жа клініцы. Гэта быў вельмі страшны інцыдэнт і ўсе надзвычай занепакоеныя. Адна з прычынаў пакістанска-афганскага канфлікту – тэрытарыяльная спрэчка між краінамі. Цяпер жа Пакістан наракае на збліжэнне афганскіх талібаў з варожай яму Індыяй. З Нью-Дэлі Ісламабад пасварыла таксама пытанне тэрыторыяў. Андрэй Сульжыц, Белсат. І вяртаемся да падзеяў у Беларусі. МУЗ, Міністэрства ўнутраных справаў, апублікавала відэа з пасылам «Сілавікі пад абаронай дзяржавы». Паводле ведомства, летась за абразу супраціў або гвалт у дачыненні да міліцыі асудзілі амаль 300 чалавек. Гэта фактычна адзін прысуд за кожны працоўны дзень. Каму адрасаваны гэты сігнал у матэрыяле Ірыны Дарафійчук. Ахоўнікі парадку пад абаронай дзяржавы. Ролик с такой назвай Министерство внутренних справаў выклало в своем телеграм-канале. Главное управление собственной безопасности МВД постоянно проводит комплекс мероприятий по защите чести, достоинства и деловой репутации сотрудников органов внутренних дел и военнослужащих внутренних войск.
В минувшем году за насилие либо угрозу применения насилия в отношении сотрудников органов внутренних дел, а также за оскорбление и сопротивление им осуждено почти 300 человек. Удакладняецца, што пакараныя ўжывалі да сілавікоў гвалт, супраціўляліся, пагражалі ды абражалі іх, распаўсюджвалі ілжывыя звесткі ці рабілі спробы ціску на міліцыянтаў праз інтэрнэт. Але ўпраўленне ўласнай бяспекі мае займацца пошукам парушэнняў акурат сярод саміх працаўнікоў органаў унутраных справаў, патлумачыў наш эксперт. Они выявляют сотрудников, которые, например, не переобули шины, либо те, которые не забыли поменять водительские права, водительское удостоверение, которые уже с истекшим сроком годности. Поэтому все прекрасно в милиции знают, что собственная безопасность не защищает милицию, не защищает сотрудников. Она как раз-таки служит только для того, чтобы покарать самих сотрудников. Таму адрасаваны гэты ролик выключна грамадскасці, мяркуе Владимир Жыгар, каб нагадаць пра недатыкальнасць сілавікоў. Пры гэтым да 2020 года колькасць справаў за абразу працаўнікоў праваахоўных органаў была нязначная. Но после 2020 года ситуация в корне изменилась. Управление собственной безопасности, оно и наказывает самих сотрудников за сокрытие, квалифицируя так, что ты, в общем, получается, скрываешь совершенное преступление, даже если оно было якобы совершено против самого сотрудника, то есть против тебя. Падчас пратэстаў у 2020 годзе вядомыя шматлікія прыклады жорсткага стаўлення да затрыманых паводле палітычных матываў. Вядомыя факты і лжесведчанняў міліцыянтаў у судах. Улады ж гэта ігнаравалі. А тых, хто збіраў, распаўсюджваў ці проста каментаваў у сацсетках інфармацыю пра гвалт сілавікоў, кідалі за краты, закідаючы, між іншага, распальванне сацыяльнай варожасці. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» з 2020 года паводле адпаведнага артыкула крымінальнага кодексу асудзілі прынамсі 857 асобаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Пра магчымы дэфіцыт лекаў для нарказалежных паведамляе ініцыятыва «Белыя халаты». Паводле яе ў Беларусі амаль вычарпаныя запасы бупрэнарфіну, аднаго з асноўных прэпаратаў для лячэння апіёднай залежнасці. У Міністэрстве аховы здароўя праблемы афіцыйна не паведамляюць. Аліна Скрабунова даследавала справу. Ужыванне бупрэнарфіну называюць падтрымальнай або замяшчальнай тэрапіяй. Паводле белых халатаў яна прызнаная ва ўсім свеце і лічыцца галоўным спосабам лячэння апіоіднай залежнасці. Люди с тяжкой залежностью от опиоидов штодня прымаюць препарат у падабранай для іх дозе. Терапія дазваляе гэтым людям добра сябе адчуваць і не чуць цягі да наркотыкаў. Паводле белых халатаў бупрэнарфін у Менскую горадні скончыўся некалькі дзён таму. Неўзабаве скончыцца і ў іншых рэгіёнах. Наступная ж пастаўка з-за мяжы запланаваная толькі на красавік. Паводле псіхіатра-нарколага Владимира Пекірэні, праз адсутнасць леку пацыенты пачнуць адчуваць сіндром адмены. Гэта востры стан, пры якім чалавек адчувае боль ва ўсім целе. У яго пачынаецца соплі, панос, ваніты або млоснасць, бессань, раздражняльнасць. У такім стане чалавек часта не вытрымлівае доўга і вяртаецца да прыёму наркотыкаў. Шматкроць вырастаюць рызыкі перадазаванняў, суіцыдаў. Перапынак у замяшчальнай тэрапіі або яе раптоўнае спыненне павышае смяротнасць прыблізна ў 6 разоў. Афіцыйна аб праблеме дэфіцыту бупрэнарфіну не гавораць. У дзяржаўных органах запэўніваюць, што маюць усе сродкі для лячэння наркотычнай залежнасці. Нет волшебной таблетки, после приема которых не будет хотеться употреблять психоактивное вещество. Нет тумблера в голове у человека, который можно выключить, и он перестанет думать о психоактивных веществах. Иногда это тяжелая работа многие-многие годы. И все зависит от настроенности самого человека. В Республике Беларусь есть все методы и все способы помочь этому человеку. Но, повторюсь еще раз, это должен хотеть сам пациент. И мы ему поможем, конечно же. Са сваіх крыніц белыя халаты ведаюць, што Міністэрства аховы здароўя дамаўляецца наконт пазапланавай пастаўкі бупрэнарфіну ў Беларусь. Аліна Скрабунова, Белсат. Гомельшчына засталася без самага буйнога перавозніка таксі. Транспартная інспекцыя на паўгода выключыла з рэестру кампанію «ТАДЭ+». Такім чынам, без працы будуць стаяць каля 800 прыватных аўтаў.
Прэтэнзіі транспартнай інспекцыі тычацца парушэнняў правілаў атрымання аплаты за праезд. Нібыта мелі месца выпадкі, калі кіроўцы атрымлівалі аплату наяўнымі пры адсутнасці таксометраў са спецыяльнай прыладай, якая кантралюе ўнесеныя сродкі. Кіраўніцтва ТД+ збіраецца абскарджваць рашэнне інспекцыі ў судзе, бо паводле іх парушэнні былі ненаўмысныя і звязаныя з перабоямі ў пастаўцы самога абсталявання і з тэхнічнымі асаблівасцямі электроннай сістэмы дыспетчерскай службы Яндекс.Гоу. Тым часам да 8 сакавіка, крыху больш за тыдзень, а ў Менску ўжо вызначылі каля 200 пляцовак для продажу тюльпанаў. Гандляры загадзя займаюць так званыя залатыя пункты. На некаторых скрыжаваннях з'яўляюцца нават імправізаваныя рэзервацыі. Павел Алейнікаў зрабіў агляд тэмы. 26 февраля и уже начали занимать места для продажи тюльпанов. Чым бліжэй да 8 сакавіка, тым гарачэй. Гандляры кветкамі дакладна ведаюць, што найлепшае месца – гэта палова поспеху. Таму займаць так званыя залатыя кропкі пачынаюць загадзя. Напрыклад, на скрыжаванні вуліцаў Нёманскай на Лебоцкай ужо заўважылі імправізаваныя пазнакі для рэзервацыі. Тюльпан в горшке 5,99, а один тюльпанчик. У горадні сёлета вырашылі пазбегнуць канфліктаў і ўвялі нумарную сістэму падачы заяваў на падпісанне дамоваў арэнды пляцовак для гандлю жывымі кветкамі. Самыя папулярныя месцы каля гасцініцы «Турыст» і універсаму «Берасце». Прям весна. Такие красивые. Попыт стабільна высокі, а продажы перад святам б'юць рэкорды. Тюльпанавы бізнес даўно выйшаў за межы буйных цяплічных камбінатаў. Цяпер у сезон канкурэнцыю тым, хто вырошчвае кветкі прафесійна, складаюць і простыя жыхары мястэчак. Тым часам прадпрымальнікі, якія займаюцца вырошчваннем расады кветак і гародніны, скардзяцца, што падаткі і іншыя плацяжы з кожным годам усё вышэйшыя. Того там 500-600 рублей по-любому надо отдать. То есть продавая до 1000 тюльпанов, то есть это уже хорошая сумма ложится к себестоимости цветов на вот эти расходы. Поэтому просто продать небольшое количество очень сложно. Надо заниматься уже каким-то объемом. И с каждым разом те, кто занимается объемом, будут вытеснять тех, кто занимается небольшим количеством, потому что это становится очень невыгодно. Найбольш масавы продаж тюльпанаў чакаецца з 5 да 8 сакавіка. А тым, хто не хоча чакаць афіцыйнага старту, дарога на рынкі. Там тюльпаны ўжо прадаюць па 4-6 рублёў за кветку. Еще мне нравится, когда я их собираю, они так хрустят. Руслан Ігнатович, Павел Алейнікаў, Белсат. У аб'ектыве на сёння ўсё. Больш навіны ў нашых сацыяльных сетках і на старонцы Белсат.eu. Ну але інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Юліяй Лабанавай. Вітаю, спадарства. Абмяркуем працяг санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі за суудзел у вайне ва ўкраіне і вяртанне пад абмежаванне Белшыны. Спецыяльны госць нашага эфіру, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Не прапусціце. Так, ну і другі выпуск праграмы «Агоры», падрыхтаваную ў Брюсселі, дзе еўрадэпутаты абмяркоўваюць важныя справы для Беларусі. Ну, запрашаем. Студыя Белсат, жывы эфір, Лес Залеўскі, Юлія Лабанова. Яшчэ раз вітаем вас, шаноўнае спадарства. Неўзабаве першы спікер з'явіцца ў нашай студыі, а пакуль да апытання ў нашай чаце трансляцыі мы нагадваем, што сёння пытаемся па выніках артыкула Мікалая Статкевіча. Толькі выйшаў, толькі ледзь-ледзь аправіўся ад інсульта, праграмным прамовай выступіў у сваім тэлеграм-канале. Ну і мы пытаемся, ці згодныя вы з гэтымі тэзісамі заявы Статкевіча. Як бачым, што амаль палова на дадзены момант згодная на 100%, але можа толькі часткова, а можа все-таки это алармізм і перабольшванне спадара Мікалая. Галасуйце. Пакуль жа кожны чацвёрты яшчэ не ведае, пра што гаворка, почитайте, погуглите. І спадарства да нашай першай тэмы Рада Еўропы прыняла рашэнне падоўжыць санкцыі супраць Беларусі як найменей да 28 лютага наступнага года. Таксама вярнуць у санкцыйны спіс Бабруйскую, Белшыну і яшчэ некалькі прадпрыемстваў. Адпаведнае рашэнне апублікавалі ў афіцыйным часопісе Еўразвязу. Такім чынам, цяпер пад еўрапейскімі санкцыямі знаходзіцца 312
Прабачце, ці не тую інфармацыю. 312 прадпрыемстваў. Грамадзян і 57 юрыдычных асоб. А у нас ёсць матэрыял. Выбачайце, не ведаў. Такім чынам, цяпер пад еўрапейскімі санкцыямі застаюцца 312 грамадзянаў Беларусі і 57 юрыдычных асобаў і арганізацыяў. Сярод іх Беларусь-Калі, МЗКЦ і горадня Азот. Паўторна ж апроч Белшыны пад санкцыі трапілі арганізацыі Белтэхэкспарт, 140-ы рамонтны завод і філіял горадня Азота, завод Хімвалакно. Што датычыць Белшыны, то першапачаткова санкцыі супраць заводу знялі, бо прадпрыемства даказала ў судзе Еўразвязу сваю стратнасць. А значыць, не было фінансавага падтрымання рэжыму Лукашэнкі. Але, як пазначана ў абгрунтаванні, ў 2022 і 2023 годах рэнтабельнасць кампаній складала 9%. Да таго ж Белшына пастаўляе шыны расійскім вайскоўцам, падтрымліваючы ўдзел Беларусі ў расійскай агрэсіі супраць Украіны. Ну, як абяцалі, спадарства ў нашым эфіры Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Вітаем вас, спадару Павел. Вечар добры. Добрый вечар, вітаю вас і ўсіх гледачоў. Ну што ж, Еўразвяз працягнуў санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі за ўцягванне Беларусі ў вайну. Гэта было чакана, не першы раз адбываецца, але між тым хадзілі такія думкі, што Вашынгтон можа націснуць на Еўразвяз, на Літву, каб знялі санкцыі з беларускага Калію, калі спатрэбяцца таксама порты клайпецкія. Чаму гэтага не адбылося, на вашу думку? Продолжение санкций Европейского Союза в относительных до режима Лукашенко – это логично, и под это есть абсолютные подставы, бо режим Лукашенко не меняя внутренней репрессивной и внешней агрессивной политики. Не то, что не меняя, погоршается ситуация с правами человека у Беларуси, с депортацией белорусов, переследом экстерриториальных белорусов, так и еще больше Лукашенко допомагає России у агрессии супроть Украины, нават с территории Республики Беларусь. Мы обмярковывали, я думаю, на Белсаті, у інших незалежних СМІ, тое, що казав і доказав президент України Владимир Зеленський. Я хочу пригадати, що у минулым годзе Европейская служба знешніх дзеянняў звярнулася до нас з просьбой даць дадатковыя абгрунтаванні па ўвядзенні санкцый адносных да Белшыны. И я разумею, что не только мы, и наши партнеры из Белпола, из Бюро, БРЦ, и іншых организаций, которые допомагают у формовании досье на санкційную политику, мы представили свои аргументы. И глядите, что зараз подставой для продолжения санкций на Белшыну, якая удалося выйти из-под санкций праз судовое рашэнне, было уведено два момента. По-перше, за поставки узброеным силам Российской Федерации белорусских шинов, а яны ідуць выкарыстоўваюцца ў военной тэхніцы. Ну і дадаткова тое, што фірмы-пракладкі, якія належаць Дмітрию Лукашэнку, сярэдняму сыну дыктатара, яны атрымліваюць праз гэта фінансавы доход, сям'я Лукашэнкі атрымлівае фінансавы доход. Што тычыцца, напрыклад, Беларусь-Калія, вы пыталіся, да? Таксама пыталіся ў нас, і вы ведаеце, што яшчэ ў 2023 году НАО перадало две камунікацыі ў Міжнародны крымінальны суд аб здзяйсненні военнага злачынства, дэпартацыі незаконнага перамяшчэння украінскіх дзетак на тэрыторыю Беларусі і пазнейшую іх апрацоўку ў інтарэсах рускага свету, мілітарызацыю, так званую індоктрынацыю. І зараз на Беларусь-Калій санкцыі не змяніліся, а нават яшчэ уведзены дадатковыя падставы для прымянення санкцый адносіных да Беларусь-Калія. Гэта за менавіта вываз дзяцей, за выкарыстанне таго ж, напрыклад, лагера Дубрава, які належыць Беларусь-Калію. Так што за злачынства, военные злачынствы. Так што ўсе гэтыя дыскусіі, гэта былі проста дыскусіі. Чаму? Таму што урад Літвы проголосовал за гэтае рашэнне Еўрапейскага Союза. Так што гэта былі асобныя галасы, гэта былі нейкія чуткі, а пазіцыя ўрада Літвы без яго рашэння не было бы кансенсуса Еўрапейскім Союзам, была адназначная. Санкцыі на Беларусь-Калій трэба працягваць. Мы ніколі не атрымалі пацверджанняў ні ад літоўцаў, ні ад іншых еўрапейскіх партнёраў, ні нават ад саміх амерыканцаў. Я размаўляў з амерыканскімі дыпламатамі, што яны ажыццяўляюць нейкі ціск на Літву, каб Літва змяніла сваю пазіцыю. Вось такім чынам. Вы згадалі ўжо Беларусь-шыну, Белшыну. Мы маем яшчэ адно меркаванне, як паўторнае ўключэнне ў санкцыйны спіс Еўразвязу адаб'ецца на даходнасці заводу.
Навіну пра гэта Белсату пракаментавала Катарына Пірсан-Лыжына, выкладчыца і даследчыца Свабоднага універсітэту Брюсселя. Я прапаную паслухаць і вернемся да нашага абмеркавання. Тоже для Белшины европейский рынок был очень важен, но больше всего, конечно, Белшина продавала в Россию и сейчас продолжает, естественно, продавать в Россию. Но европейский рынок был почему важен? Потому что это был рынок, куда можно было продавать подороже свои товары. Но, естественно, что на макроуровне, то есть санкции в отношении Белшины, то есть... Ну, это несравнимо, конечно, с санкциями против Беларусь-Калия, да, в плане потерь, да, для белорусской экономики. Вось гэта прыклад, калі краіна спачатку аспрэчыла ў судзе сваю прысутнасць у санкцыйным спісе, а пазней яе вярнулі, таксама з'яўляецца такім пэўным сімвалічным крокам. Напэўна, што ніякія шэрыя схемы Лукашэнкі не пройдуць, што ўсё роўна ўсе гэтыя лазейкі санкцыйныя закрыюцца. Рано ці позна. Спадар Павел, я бы хацеў трошкі змяніць не тэму, а вектар, так, накірунак на поўдзень, не паміж Брюссель і Менск, а паміж Кіеў і Менск. Тыдзень маўчання з боку Менску пра гэтую аперацыю, ці што гэта было, нейтралізацыю, так, рэтранслятораў з беларускага боку на гэтых мабільных вышках. Спачатку Зеленскі пра гэта абмовіўся, намякнуў словам, а сёння Міністэрства абароны Украіны пра гэта цалкам пацвердзіла, пры гэтым Менск маўчыць, і нават з'ездзіў Александр Лукашенко да Пуціна на размову на дыван, ўсё роўна маўчыць. Вось гэтае маўчанне Менску азначае, што Беларусь не гатовая і не будзе, не збіраецца эскаліраваць сітуацыю з Украінай, ці гэта можа такі дагаварняк, дамова, што, ну, Беларусь, што Лукашенку і Беларусі не трэба гэтыя рэтрансляторы, і сапраўды, раз знішчыла Украіна, то мы будзем маўчаць, і няхай так будзе працягвацца далей. Што вам вядома на гэтую тэму? Ну, трэцяя частка вашага пытання нібы дае такі пасыл, каб прадставіць Лукашэнку ў добрым свеце. Такі добрый вусаты дзед, які і шчаслівы ад таго, што Украіна знішчыла рэтрансляторы, яму самому не прыйшлося аб гэтым дамаўляцца з Пуціным. Но гэта ж не пытанне толькі рэтранслятораў. Гэта пытанне тысячы прадпрыемстваў, якія працуюць на вайскова-прамысловы комплекс Расійскай Федэрацыі. Гэта пытанне арэшніка. Як кажа амерыканская выведка ў дакладзе Кангрэс ЗША, гэта пытанне тактычнай ядзернай зброі. Таму так прадстаўляць тэзіс, што Лукашенко і маўчыць, бо шчаслівы ад таго, што украінцы знішчылі, ну, мне здаецца, што не зусім правільным будзе даваць такую ацэнку. Што тычыцца, чаму маўчыць Лукашенко, а чаму ён маўчыць па сітуацыі з танэлямі, якія былі прадстаўлены сусветнай грамадскасці ў публікацыі «The Telegraph» на гэтым тыдні. МЗС, Беларусі ці іншыя службы, наколькі я ведаю, я нічого не каментавалі факт 4 танэлей для мігрантаў, якія незаконна спрабавалі прайсці па гэтых танелях пад зямлёй на тэрыторыю Польшы. Тое самае і не каментуе ён гэтыя рэтрансляторы. Бо што скаментаваць? Па-першае, прызнацца, што рэтрансляторы былі, значыцца, пацвердзіць зноў акт агрэсіі, удзелу ў гэтай вайне. З другога боку, прызнацца, што украінцы знішчылі гэтыя рэтрансляторы, гэта прадэманстраваць сваю вайсковую слабасць, немагчымасць забяспечыць бяспеку вайсковага абсталявання, якое, ну, таксама звязана з беларускай арміяй, зразумела, якое выкарыстоўваецца супраць Украіны. Так што тут з двух бакоў яму вельмі некарысна на гэта рэагаваць. Хаця мы ведаем, што Лукашенко вельмі эмацыйны чалавек, і ён усё ж такі прагаварваецца. Я думаю, што трэба пачакаць нейкага часу, і ён пра гэта скажа. Ён не будзе маўчаць, я думаю, і не па першай, і не па другой сітуацыі. Прыйдзе час, будзе нагода, ён пра гэта будзе гаварыць. Але вы дакладна не вырашылі пачакаць і накіравалі свае прапановы афіцыйнаму Кіеву па новым санкцыям датычна Беларусі. Ужо раней эксперты выказвалі такое меркаванне, калі Владимир Зеленскі таксама персанальныя санкцыі ўвёў супраць Лукашэнкі, там іншых некаторых асобаў, што эфектыўнасць такіх санкцый невялікая. На вашу думку, што гэтыя санкцыі маюць змяніць, палепшыць, так, у Беларусі ці датычна Беларусі, і нагу, што вымалёўваецца на гарызонце? Вось гэтыя шматлікія размовы, што магчымыя нейкія перамовы, у тым ліку паміж Беларусю і Украінай. Паміж Беларусі і Украінай перамовы першы раз чую такое пытанне. Можа, вы штосьці ведаеце, пашырыце веды. Я думаю і ведаю, што мэта санкцыі гэта альбо ён мяняе палітыку, альбо яго мяняюць. І гэта зразумела. Калі вы ставіце ў кантэкст
применение санкций Украины национальных, я погоджуся з вами, что применение персональных санкций у адносінах до Лукашенко это палітычны месседж Лукашенку, что Украина глядзіць на яго не на як прэзідэнта, что ён таким не з'яўляецца у вачах палітычнай улады Украины. Гэта месседж для беларускага грамадства, той часткі грамадства, якое хоча пераменаў у Беларусі. Гэта месседж дэмакратычным сілам Беларусі, бо ён адначасова звяртаецца і да дэмакратычных сілаў і выказвае гатоўнасць прэзідэнта Украіны супрацоўнічаць. І гэта месседж еўрапейцам, што нельга паслабляць ціск на Лукашэнку. Таму тое, што зрабіла Украіна, і тое, што я накіраваў спадару Власюку, упаўнаважанаму прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага па санкцыйнай палітыцы, дарэчы, я накіроўваў яму прапанову яшчэ ў 2024 годзе, на жаль, мы тады не атрымалі адказа. Яно менавіта накіравана, гэтая прапанова, каб мы разам лабавалі прыняцце санкцый у Еўрапейскім Саюзам, чым займаюцца і кабінет, і НАУ, і іншыя нашы арганізацыі. Мы робім гэта пастаянна. І там ёсць прапановы, звязаныя з гарманізацыяй санкцый, большай гарманізацыі з Расіі і з рэжымам Лукашэнкі. Гэта прапановы, каб быў спынены транзіт, фейкавы, фальшывы транзіт, калі, напрыклад, тавары ідуць нібыта на тэрыторыю Беларусі, а пазней, не на тэрыторыю Беларусі, а ў Казахстан, Кыргызстан, а пазней застаюцца на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Гэта ўвядзенне яшчэ больш маштабных фінансавых санкцый на так званую сістэму перадачы фінансавых паведамленняў Банка Расіі, калі ўжо фактычна ўсе расійскія банкаўскія дочкі пад санкцыямі, бо яны карыстаюцца з гэтай сістэмы расійскага SWIFT. Мы прапануем пашырыць колькасць банкаў, персанальныя санкцыі дадатковыя, каб прыняў Еўрапейскі Саюз, і санкцыі, напрыклад, на саюзную дзяржаву, якая выкарыстоўваецца як інструмент паглынання нашага суверэнітэту і незалежнасці. Вось такія прапановы мы накіравалі з канкрэтных. Гэта не толькі што вось я апісаў. Там спісы, там прадпрыемствы, там асобы, там пад гэта дасье, аргументацыя, доказы, так, як гэта патрабуе стандарты Еўрапейскага Саюза. І гэтую пазіцыю я буду прадстаўляць у Брусэлі 6 сакавіка падчас паседжання кансультатыўнай групы, чарговага паседжання «Дэмакратычная Беларусь і Еўрапейскі Саюз». Дзякую вам, спадару Павел. Дзякуй, спадар Павел. Канешне, інфармуйце нас таксама пра сваю дзейнасць. Будзем абавязкова чакаць. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. А цяпер рубрика «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем супольна з БГ Медыа. Пачнём з Віцебскага раёну з рэзананснай гісторыю пра заваленую снегам вясковую дарогу. Праз гэта ў Белікі і Рыбакі 2 тыдні не магла даехаць нават аўталаўка. Толькі пасля розгаласу ў сацыяльных сетках і незалежных медыях, у тым ліку на Белсаце, дарогу нарэшце расчысцілі. Згадаем, як гэта выглядала да і пасля, і паслухаем, што аўтарка відэа хоча сказаць старшыню Віцебскага аблвыканкаму. Это фашизм. Оставлять своих людей в опасности. Люди не могут выехать. К ним не может автолавка проехать. К ним скорая не проедет никогда в жизни. Я уже наслышана, что вроде как и автолавку там пытаются крайне сделать, что якобы я сказала, что она вот не приезжает, не обслуживает нас, да. Там, конечно, было в том видео очень много эмоций, потому что они копились десятилетиями. Я же говорю, с 2009 года это только могу доказать письменно, что показать документы, что мы начали обращаться. 2009-го. Я хочу еще раз повторить. Вся проблема в отсутствии дороги. А тым часам на поўдні Беларусі у Драгічыне жыхары таксама цярпяць праз непрыбраны снег. Толькі ён ужо растаяў і затапіў некалькі вуліцаў. Каментатары ў тык-току назвалі з'яву драгічынскім морам. Людзі іранізуюць, што цяпер для перасоўвання па горадзе патрэбныя чаўны. Падтапленні закранулі вуліцы, дарогу каля першай школы, мясцовы стадыён і дзіцячыя пляцоўкі. Ад пампавання талай вады пакуль бачылі толькі каля цэнтральнай раённай лякарні. Так што плаваем далей. А жыхарка Бабруйску намагалася разабрацца з антысанітарыяй у сутарэнні дому і сутыкнулася з агрэсіўнымі камунальнікамі. Развязаць праблему з падтапленнем прыйшлі начальнікі ЖЭО нумар 5 разам з галоўным інжынерам, а таксама спецыялісты з Цэнтру гігіены і эпідэміялогіі. Камісія
Яны крычалі на заяўніцу, ігнаравалі ейныя пытанні і нават сцвярджалі, што праблемы ўвогуле няма. С самого начала меня представители ЖЭО встретили очень агрессивно. Начальник кричала, речь ее совсем не соответствовала должности. Видимо, таким образом меня пытались вывести на конфликт. И доказывали, что у них в подвале все очень хорошо. Когда мы прошли дальше, вот в итоге что мы увидели. Но больше всего меня возмутило это поведение представителей ЖЭО. Я задавала вопросы. Я к ним обращалась, но при этом меня игнорировали, и они или друг с другом разговаривали, или с Центром гигиены и эпидемиологии. В итоге вот вы все видите, что творилось в этом подвале. Тут даже не надо ничего рассказывать. Их поведение было такое, как будто я, муха, прилетела, простите, на их говно и мешаю им ничего не делать. Ну вот убрали, и в итоге получилась вот такая вот картина. Господарства, на гэтым завяршаем студыю Белсат і рада прадставіць далей у эфіры наш новы праект ТФОП World і Белсату, які здымаецца ў Брусэлі, Агора, беларускі вектар. Гэта дыскусіі з еўрадэпутатамі, экспертамі пра Беларусь, аўтарытарную ўладу і гастовасць Еўропы пераходзіць ад словаў да дзеянняў. У другім выпуску Агоры еўрадэпутаты і прадстаўніца беларускай грамадзянскай супольнасці гавораць пра ролю Беларусі ў расійскай ваеннай стратэгіі, пра адказнасць рэжыму за выкарыстанне тэрыторый для нападу на Украіну і на тое, як Еўропа павінна дзейнічаць далей. Хутка глядзіце размова, мы ж ужо з Юляй Лабанавай і Алесем Залевскім. Развітваемся. Добрага вечара. Развітваемся і перадаем слова нашай калежанцы Ганне Любаковай з Брусэлю. Добрый вечер, вітаем вас. Я Ганна Любакова, і гэта Агора, беларускі вектар на Белсаце. 4 гады таму Расія распачала поўнамаштабнае ўварванне ва Ўкраіну. Беларусь фармальна не ўступіла ў вайну, але яе тэрыторыя сталася пляцоўкаю для запуску расійскіх войскаў, ракетаў і авіяцыі. З таго часу Беларусь заставалася па-за полем бою, але была глыбока будаваная ў расійскую ваенную стратэгію. Таму сёння ўвечары мы пытаемся, Беларусь саюзнік і суагрэсар, ці гэта краіна пад паступовай акупацыяй, і што гэта азначае для Украіны, для ўсходняга флангу НАТО і для беларускага грамадства. У студыі са мною Расая Пневічняня, дэпутатка Еўропарламенту і былая міністрка абароны Літвы, Януш Левандоўскі, дэпутат Еўропарламенту ад Польшчы, і Ганна Штэля, беларуская даследніца і прадстаўніца грамадзянскай супольнасці, родам з Беларусі, нягледзячы на небеларускае прозвішча. Вялікі дзякуй, што далучыліся. Маё першае пытанне да вас, спадарні Юкневічене, адносна 4 гадоў поўнамаштабнага ўварвання ва Ўкраіну. Як бы вы вызначылі цяперашні момант? Гэта эскалацыя, пераходны этап? Што цяпер адбываецца? Думаю, гэта складаны час. Перад намі шмат выклікаў, шмат працы. Сітуацыя вельмі адрозніваецца ад той, што была некалькі гадоў таму. Асабліва ў пытаннях бяспекі і адказнасці, якія мы раней мелі. НАТО за жорсткую бяспеку, а Еўразвяз за мяккую сілу, эканоміку і дабрабыт. Цяпер мы, еўрапейцы, мусім браць на сябе новыя абавязкі больш, чым калі-небудзь раней. Гэта складана. Але я думаю, мы павінны заставацца аптымістамі, нягледзячы на тое, што вайна трывае. Паглядзіце, сёння мы азначаем 4 гады з моманту пачатку гэтай маштабнай вайны. І калі азірнуцца назад, думаю, у будучыні гісторыкі назавуць 2022 цудам над Кіевам. Бо расійскія ўзброеныя сілы былі там спыненыя, і украінцы ўжо пераможцы. Але сёння мы павінны дапамагчы ім замацаваць гэтую перамогу. Мне падабаецца аптымізм. Вы згадалі, што ўкраінцы спынілі расійскія войскі. Мы ведаем, што расійскія войскі атакавалі Ўкраіну, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі, асабліва калі казаць пра Кіеў. Менавіта з Беларусі яны прыйшлі. Спадару Левандоўскі, наколькі цэнтральную ролю сёння адыгрывае Беларусь у расійскай ваеннай стратэгіі? Беларусь другасная ў намаганнях Пуціна. Мэта ягонай так званай спецыяльнай аперацыі ператварыць Украіну ў новую Беларусь. Але яна правалілася. І дазвольце мне зноў невялікае ўступленне. Так, мы сутыкаемся з незвычайнымі выклікамі. Тое, што некалькі гадоў таму здавалася немагчымым, цяпер сталася рэальнасцю. Поўнамаштабная вайна на нашым кантыненце. Зноў рэальнасць.
several years ago is now a reality now. Прэзідэнт ЗША, які раскочвае чырвоную дарожку для ваеннага злачынцы Пуціна ды ініцыюе гандлёвыя войны, таксама здаваўся немагчымым. Мы жывём у час немагчымага і не маем іншага выбару, як прыстасавацца. Зеленскі мае рацыю, вінавацячы Беларусь у тым, што гэта тэрыторыя, якая дазваляе запускаць атакі супраць Украіны. І ён мае рацыю, знішчаючы тэлекамунікацыйныя станцыі, бо яны наводзілі дроны, што атакуюць Украіну. Але ў цэлым Беларусь другасна ў гэтых намаганнях. Безумоўна, катастрофаю для Польшчы стаўся гандаль людзьмі праз мяжу. Сёння мы выявілі прафесійна пабудаваныя тунэлі пад мяжою з дапамогай спецыялістаў з Блізкага ўсходу. Яны будавалі тунэлі пад мяжою паміж Польшчай і Беларусю для кантрабанды людзей. Гэта была зарганізаваная дзяржавою кантрабанда людзей. Мы, безумоўна, крыху пазней засяродзімся на гібридных пагрозах з тэрыторыі Беларусі ў дачыненні Літвы і Польшчы. Спадарня Штэля, я хацела б задаць пытанне пра тое, як адрозніваць апошнія 4 гады для беларускага грамадства і для рэжыму. Як сказаў спадар Левандоўскі, прэзідэнт Зеленскі вінаваціць у нападзе менавіта рэжым. Але, як мне здаецца, ён адрознівае дзве розныя асобы Беларусі. Таму як беларуска, як бы вы ацанілі апошнія 4 гады для нашай краіны? Сапраўды вельмі важна адрозніваць афіцыйны рэжым і беларускі народ. Гэта адпраўны пункт любой размовы пра Беларусь у любой палітычнай дыскусіі. 5,5 гадоў таму, у 2020-м, Беларусь перажыла найбуйнейшы пратэсны рух у сваёй гісторыі. Гэта быў найбуйнейшы прадэмакратычны рух. Было відавочна, што прэзідэнцкія выбары сфальсіфікаваныя. Людзі выходзілі на вуліцы, рэпрэзентуючы розныя сацыяльныя групы, розныя гарады і мястэчкі. Гэта быў момант вельмі значнага ўздыму. У 2022 годзе сітуацыя цалкам змянілася. Адпаведна, змяніўся і наратыў пра Беларусь, нацыю, якая гістарычна ніколі не пачынала войны і заўсёды абаранялася, цяпер прэзентуюць як агрэсара, як саюзніка Расіі ў вайне супраць Украіны. Я вельмі хацела б нагадаць пра ўзровень рэпрэсіяў, з якімі беларусы сутыкаюцца з 2020-го. Колькасць палітычных вязняў перавышае 4000 чалавек з 2020 года. Грамадзянская супольнасць фактычна знішчаная. У грамадстве пануе атмасфера страху і трывогі, якая вельмі ускладняе магчымасць дзеяць і дэманстраваць супраціў. І тым не менш гэта адбываецца. Гэта праўда. Сёння вельмі лёгка забыць тое, што адбылося больш за 5 гадоў таму, але, безумоўна, цяпер шмат хто глядзіць на дзеянні рэжыму. І дазвольце працытаваць тое, што Лукашенко сказаў крыху больш за 4 гады таму. 17 лютага 2022 года ён заявіў: «Учора вы абвінавацілі Расію і Беларусь ва ўварванні ва Ўкраіну. Мы не ўварваліся». Праз 7 дзён расійскія войскі атакавалі Ўкраіну з тэрыторыі Беларусі. Пасля гэтага Лукашенко сказаў: «Ніякага нападу з Беларусі не было». Такім чынам ён гэта адмаўляў. Потым прызнаў, што напад адбыўся. Потым даў прэзідэнту Зеленскаму 3 дні на капітуляцыю. Потым сказаў, што нашы войскі, маючы на ўвазе беларускія і расійскія, могуць дасягнуць Ла-Маншу за тыдзень. Усе гэтыя розныя, напэўна, дзіўныя наратывы. Спадарня Юкнявічене, як Еўропа павінна інтэрпрэтаваць такую мадэль паводзінаў? Гэта чалавек, які не кантралюе наратыву, той, хто адмаўляе, ці гэта чалавек, які вінаваты і павінен быць прыцягнуты да адказнасці? Is it somebody who denies? Is it somebody who is guilty and should be held accountable? Of course, the last point is right. Безумоўна, апошні пункт правільны. Думаю, крыху бессэнсоўна цытаваць Лукашэнку і глядзець на тое, што ён кажа сёння, што казаў учора, што скажа заўтра. Трэба глядзець на рэальнасць. Рэальнасць у тым, што крок за крокам Беларусь страціла свой суверэнітэт. Ён фактычна добраахвотна перадаў сваю краіну Крамлю. І прабачце, я, вядома, падзяляю вашу думку пра неабходнасць адрозніваць рэжым Лукашэнкі і народ. Бо яны паказалі гэта ў 2020 годзе. Я была здзіўленая. And sorry to say, of course I share your
views to have difference Lukashenko regime and people. Нягледзячы на тое, што я заўсёды верыла, што Беларусь жывая, нацыя жывая, я думала, за гады Лукашенко зрабіў сваю жахлівую справу. І людзі, магчыма, змянілі погляды, што яны ўжо не еўрапейскія беларусы, страцілі свае карані і сталіся саветызаванымі або русіфікаванымі. Гэты рускі мір, новая таталітарная ідэалогія, якая цяпер ахоплівае або спрабуе шмат якія краіны вакол. Таму, адказваючы на вашае пытанне, думаю, сёння Беларусь існуе толькі на мапе. Але нягледзячы на гэта, я веру, што ў будучыні Беларусь зробіцца еўрапейскай. Я вельмі веру, што гэта адбудзецца пры маім жыцці. Believe very much that it will happen in my lifetime. Ізноў аптымізм, я гэта цэню. Спадар Левандоўскі, ці згодныя вы з гэтым? Безумоўна, Беларусь залежыць ад Расіі ў шмат якіх сферах, але ці думаеце вы, што Лукашенко мог не дазволіць расійскім войскам атакаваць Украіну ў 2022 годзе? І чаму беларускія войскі не далучыліся да вайны? Lukashenko is executor and decision maker is Putin. Лукашенко выканаўца, а той, хто прымае пастановы – Путін. Лукашенко выканаўца, а той, хто прымае пастановы – Путін. Лукашенко лаяльны выканаўца таго, што вырашаецца ў Крамлі. Але, безумоўна, ён мог хаця бы не дазволіць выкарыстоўваць беларускай тэрыторыі для нападу на Украіну, бо цяпер ён сапраўды саўагрэсар. Ён наўпрост згадваецца ў нашай рэзалюцыі як суагрэсар, які дазволіў атакаваць Украіну са сваёй тэрыторыі, не толькі пастаўляючы боепрыпасы і абсталяванне, але і як чалавек, які нясе адказнасць за жахлівую трагедыю, што цяпер адбываецца на нашай усходняй мяжы. Але я не такі аптымістычны адносна будучыні дэмакратычнай Беларусі. Думаю, апазіцыя ў асноўным у турмах або за мяжой, у тым ліку ў Польшы. Таму я не бачу цяпер патэнцыялу для масавага супраціву, як гэта было, напрыклад, у Польшы з салідарнасцю, рухам на 10 мільёнаў чалавек, які стаўся сапраўдным пераломным момантам. Я не такі аптымістычны адносна Беларусі, хаця я спадзяюся на маладое пакаленне, бо яны ведаюць, што такое еўрапейскі лад жыцця. Яны хацелі б адкрытых межаў, яны хацелі праграмы «Эразмус». Дарэчы, 11 тысяч украінцаў цяпер навучаюцца паводле стыпендыяў праграмы «Эразмус». Таму няма магчымасці ўсё зацэнзураваць або закрыць праўду для гэтага маладога пакалення. Але цяпер я не такі аптымістычны адносна патэнцыялу дэмакратычнай рэвалюцыі. Я магу растлумачыць свой аптымізм. Ён не таму, што я веру, быццам гэта можа адбыцца ў самой Беларусі. Я веру ў гэта праз Украіну, праз вайну ва Ўкраіне. Калі мы здолеем, вядома, ёсць пэўныя перадумовы. Калі мы будзем дастаткова моцнымі ў Еўропе, каб падтрымаць Украіну, і калі рэжым Пуціна зазнае паразу ў гэтай вайне. Гэта будзе вельмі карысна для таго, каб Беларусь зрабілася іншай. Таму Зеленскі некалькі разоў узгадваў Беларусь, выступаючы тут, і калі быў у Літве некалькі тыдняў таму. Ён наўпрост казаў пра Беларусь як вельмі важную частку будучыні Украіны, а таксама і для нас. Гэта сапраўды інтарэс Літвы – пашырыць дэмакратычную прастору хаця б да Смаленску. Наш беспасярэдні інтарэс – мець добрыя стасункі з нацыяй, якая ёсць нашым суседам, якая ўсяго за 30 кіламетраў ад нашай сталіцы. І я думаю, гэта інтарэсы супольныя. Мы былі разам у адной Рэчы Паспалітай, палякі, беларусы, літоўцы і украінцы. Таму я думаю, раней ці пазней Пуцін прайграе гэтую вайну. Я думаю, мы здольныя гэта зрабіць. Гэта не адбудзецца заўтра. Магчыма, не адбудзецца і ў наступным годзе. Але я думаю пра доўгатэрміновую стратэгію, якая, безумоўна, залежыць ад вельмі ясных умоваў. Украіна – ключавы удзельнік і ключавы фактар для беларусаў таксама. Ukraine is the key actor and factor for Belarusians as well. Я згодна, што цяпер цяжка выявіць сабе вольна Беларусь, але, безумоўна, Літве спатрэбіліся дзесяцігоддзі, каб пазбавіцца акупацыі Савецкага Саюзу. Таксама мінула шмат гадоў пасля ўвядзення ваеннага становішча ў Польшы, перш чым пачаліся перамовы з Польскай Народнай Рэспублікай. Таму, я думаю, мы павінны захоўваць надзею.
time when there were negotiations, right, with PRL in Poland as well. So I think we should be hopeful. Ганна, а ви настроєна оптимістично? Я абсолютно оптимістично настроєна адносна будучыні Беларусі. Думаю, інакше быць не можа, калі няма пазітыўнага вобразу будучыні. Нас шмат разоў у гісторыі здзіўлялі прыклады, пра якія згадвалі за гэтым сталом. Нас здзівіў у 2020. Ніхто не чакаў такога маштабу супраціву беларускага насельніцтва. І нават сёння ў гэтай атмасферы страху мы бачым, што большасць беларусаў не падтрымлівае вайны супраць Украіны. Беларусы не хочуць гэтай агрэсіі. І гэта сапраўды ключовий фактор. Чаму, на вашу думку, гэта адбываецца? Чаму беларусы не далучаюцца да праваеннага наратыву, як гэта робяць расейцы? Думаю, гэта чужое беларускай культуры. Беларусь успрымае сябе свабодную, незалежную нацыяй, якая хоча падтрымліваць добрыя стасункі з суседнімі краінамі і лічыць сябе часткаю большай Еўропы, як ужо згадвалася раней. І, як я сказала ў пачатку, Беларусь ніколі не пачынала войны. Гэта сапраўды ў самой аснове беларускага народу. Мірная нацыя. Гэта нават адлюстравана ў гімне Беларусі. І назіраць за гэтай агрэсіяй ва ўкраіне, быць уцягнутымі ў ваенныя дзеянні і эканамічныя працэсы праз уплыў Расіі вельмі балюча для насельніцтва. Мы заўсёды павінны гэта адрозніваць. Але наяўнасць пазітыўнага вобразу Беларусі вельмі важная. Думаю, цяпер сітуацыя іншая. Існуе значная рызыка для суверэнітэту, большая, чым у любы час з 1991 года. Але ў той жа час Беларусь застаецца незалежнаю нацыяй. У нас ёсць вялікія дэмакратычныя сілы па-за межамі краіны. Больш за 750 тысяч беларусаў пакінулі краіну. Існуе актыўная беларуская дыяспара. І ў краіне таксама працягваюць дзеяць людзі. Гэта важны фактор для абмеркавання, бо праз страх, праз узровень рэпрэсіяў, праз смяротнае пакаранне, якое ўсё яшчэ існуе ў Беларусі, і з якім людзі могуць сутыкнуцца за акты супраціву, беларускае насельніцтва прымусілі маўчаць. Але гэта не азначае, што яно цалкам на баку Расіі альбо не мае ўласнай пазіцыі. Таму моя надзея ў тым, што мы яшчэ не раз будзем здзіўленыя. І я вельмі хочу падкрэсліць, нам патрэбная доўгатэрміновая стратэгія ў дачыненні Беларусі. Важна сапраўды ціснуць на рэжым. Мы ўжо бачым вынікі санкцыяў. Эканамічныя магчымасці для фінансавання рэпрэсіяў звужаюцца. Мы бачым і гатовасць да перамоваў. Але гэта не адзіная магчымасць для еўразвязу. Сапраўды неабходна мець доўгатэрміновы план узаемадзеяння з Беларуссю. Але не з рэжымам. Але не з рэжымам, сапраўды не з рэжымам. Давайце зацяродзімся на ціску. На гэтым тыдні вам не ўдалося ўзгадніць новых санкцыяў супраць Расіі. Угоршчына наклала вета на 20-й пакет. І мы ведаем, што беларускія кампаніі да арганізацыі таксама ўваходзілі ў гэты пакет. Кая Калас сказала, што гэта крок назад і сігнал, якога мы не хацелі пасылаць сёння, але праца трывае. Якое, на вашу думку, паведамленне ў Менску атрымаў рэжым Лукашэнкі ад таго, што еўразвяз не здолеў узгадніць санкцыяў? Ведаеце, мне сорамна. Мне сапраўды вельмі цяжка гаварыць пра такую асобу, як Віктор Орбан. І я веру ды спадзяюся, што ў красавіку угорскі народ дапаможа нам усім пазбавіцца гэтай ганьбы. Так, мы маем гэтую праблему. Гэты чалавек цяпер фактычна стаўся прадстаўніком расійскіх інтарэсаў. Прабачце, але вугорцы мяне зразумеюць. Калі мы гаворым пра Беларусі, пра тое, што рэжым Лукашэнкі саюзнік або супрацоўнік Пуціна, то Орбан робіць тое самае, калі блакуе рашэнне еўразвязу і паралізуе нашу дапамогу ўкраіне. І Лукашенко, безумоўна, рады гэтаму. Гэта вельмі цяжкая сітуацыя. І гэтыя тыдні, гэты месяц перад выбарамі, думаю, будуць яшчэ больш жорсткія. Бо ён выкарыстае ўсё магчымае, каб стварыць хаос у свядомасці сваіх людзей і перамагчы ў гэтых выбарах любымі сродкамі. Мы маем гэтую праблему і мусім яе развязаць. Я не ведаю, як гэта будзе зроблена, але, думаю, усе разумеюць сітуацыю. Шмат хто з нас ужо стаміўся ад гэтага.
with the situation? Спадар Левандоўскі, вы хацелі нешта дадаць? Так, мы павінны выканаць тое, што было абяцана з Орбанам ці без Орбана, з Фіцо ці без Фіцо, творчым спосабам. Думаю, камісія здольная знайсці шлях для вылучэння 90 мільярдаў еўраў. І гэта абсалютна неабходна для выжывання дзяржавы і для вайсковага абсталявання, патрэбнага цяпер. Я ўжо казаў пра немагчымыя рэчы. Немагчымая вайна, немагчымы прэзідэнт ЗША, немагчымая таксама мілітарызацыя еўразвязу. Мы зноў адкрываем для сябе артыкул 42, які датычыць узаемнай абароны. Да гэтага гэта былі выключна пацыфійскія праекты, але мы павінны рэагаваць. Для мяне яшчэ адна немагчымасць – метамарфоза Орбана, бо я ведаў маладога Орбана. Ён быў вельмі праеўрапейскі, адным з першых заклікаў вывесці савецкія войскі з Вугоршчыны. На яго моцна паўплывалі савецкія танкі, якія ўварваліся ў Будапешт у 1956 годзе. А цяпер ён нібыта ігнаруе лекцыі гісторыі Вугоршчыны, бо Вугоршчына ўжо двойчы была на цёмным баку. У першай і ў другой сусветных войнах і заплаціла за гэта вялікую цану, стаўшы на бок Гітлера і Мусаліні. І цяпер ён становіцца на бок Пуціна. Я веру, што нават ваенная эканоміка не дапаможа Пуціну перамагчы. Санкцыі сапраўды даюць вынік. Іх, праўда, абыходзяць з розных прычынаў, бо заўсёды прасцей знайсці пасярэдніка. Расійскі бюджэт на 60% фармуецца за кошт продажу сыравіны. Мы заўсёды гатовыя купляць расійскую сыравіну. Але ён сапраўды губляе сваю місію ператварыць Украіну ў новую Беларусь. Ганна, адносна доўгатэрміновай стратэгіі, вы казалі, што еўразвяз павінен яе мець у дачыненні Беларусі. Якія ў вас ідэі? Што вы параілі еўразвязу ўлічваць? Мы цяпер засяродзіліся на ціску. Ці дастаткова гэтага? Слухаючы размову да гэтага моманту, для еўразвязу няма іншага шляху, акрамя ўзаемадзеяння з Украінай і Беларуссю. Інакш не будзе паспяховай і мірнай будучыні для Еўропы. Гэта адпраўны пункт размовы. І таму доўгатэрміновая стратэгія ўзаемадзеяння з Беларусю адпавядае уласным інтарэсам еўразвязу. Гэта не інвеставанне ў беларусаў дзеля інвестыцыяў і не проста праява зычлівасці да Беларусі. Гэта сапраўды ў інтарэсах еўразвязу. Захоўваць мір і разумець, што існуе рэальная пагроза. Калі Беларусь застанецца цалкам залежнай ад Расіі, эканамічна і вайскова, і будзе яшчэ больш інтэграваная ў расійскую эканоміку ды архітэктуру бяспекі, гэта створыць сталую пагрозу на межах еўразвязу. Гэта нельга пакідаць без увагі. Тут, думаю, недаацэненай сілай еўразвязу ёсць не толькі значныя фінансавыя інструменты, патрэбныя інвестыцыі ў грамадзянскую супольнасць, у журналістыку, у медыі, у навучанні беларусаў у краінах еўразвязу, але і моцная мяккая сіла, якую валодае еўразвяз. Часам мы пра гэта забываемся. Мы ўспрымаем як дадзенасць тое, што маем у еўразвязе, яго прывабную сілу. Калі разглядаць доўгатэрміновыя змены, кліматычныя змены, дэградацыю навакольнага асяроддзя, штучны інтэлект, аўтаматызацыю, усе гэтыя пытанні будуць мець значны ўплыў і павінны разглядацца ў адзінстве. То, што цяпер адбываецца падчас абмеркавання санкцыйнага пакету, гэта спроба падзяліць еўразвяз. Гэта самая вялікая слабасць. Але заставацца адзінымі і дзеяць, выкарыстоўваць мяккую сілу ды інструменты, якія мае еўразвяз, каб прыцягваць людзей у Беларусі, ва Ўкраіне і ў Расіі, мець доўгатэрміновы план, бо мы хочам мець кантынент, які застанецца мірным, каб гэта не заставалася немагчымаю будучыняй, а сталася рэальнасцю. Гэта запатрабуе незручных дыскусіяў, а таксама інвестыцыяў і розных падыходаў. Інстытуцыі еўразвязу маюць значную экспертызу ў галіне стратэгічнага прагназавання. У нас не так шмат часу, тому я коротко звярнуся да двух астатніх гасцей. Вядома, ёсць ідэя доўгатэрміновай стратэгіі, пра які толькі што казала Ганна, але пагроза рэальная і адбываецца цяпер у дачыненні Літвы і Польшчы. Мы ведаем пра гібрыдныя пагрозы, пра паветраныя шары, якія пралетаюць з Беларусі, і вядома пра ўварванне дронаў у мінулым верасні. Што еўразвяз павінен зрабіць цяпер, каб супрацьстаяць рэжыму?
Так, мы павінны змагацца найперш за Украіну. Я паўтаруся, дапамагчы ўкраіне, перамагчы ў гэтай вайне, гэта галоўнае, самае важнае. Гэта як хірургічная аперацыя, гэта ключавое. А ўсе іншыя праявы гэтай хваробы, дыктатуры ў Беларусі або тое, што цяпер адбываецца ў Грузіі, гэта частка той жа праблемы. Молдова супраціўляецца, але нам патрэбная стратэгія адносна Беларусі, і нам патрэбная стратэгія адносна Расіі. Я баюся тых, хто думае, што Расія ніколі не зменіцца і нічога не робіць, каб дапамагчы ёй змяніцца, таксама робяць вялікую памылку, бо такія рэчы, як ракавыя захворванні, вяртаюцца зноў і зноў. To help Russia to change itself, they also are doing big mistake because those like cancer disease will come back and back. Паглядзіце на нашу гісторыю. Расійская імперская каланіяльная сіла неаднаразова нападала на ўсходнія межы Еўропы. І гэта можа паўтарацца, таму мы павінны перамагчы гэты рэжым. Інакш не будзе зменаў ні ў Беларусі, ні ў іншых частках гэтага рэгіёну. Спадар Левандоўскі, вельмі коротка. Магчыма, я гучаў не надта аптымістычна, але я з аптымістычнага пакалення салідарнасці, нарадзіўся ў камуністычнай Польшы, а цяпер бачу Польшу і НАТО ў аб'яднанай Еўропе. Таму мае пажаданні тыя ж. Я веру, што інвестыцыі ва ўкраіну і беларускую грамадзянскую супольнасць гэта інвестыцыі ў нашу стабільнасць і бяспеку. Мы не павінны спыняцца, мы павінны працягваць нашыя намаганні. Вялікі дзякуй. Беларусь застаецца ў ценю гэтай вайны не як аддалены назіральнік, а як тэрыторыя, якую выкарыстоўваюць, на якую ціснуць і якую перабудоўваюць у адпаведнасці са стратэгіяй Расіі, у той час, як яе ўласнае грамадства плаціць за гэту высокую цану. Беларусь гэта і пытанне бяспекі, як мы сёння абмяркоўвалі, і чалавечае пытанне пра суверэнітэт, годнасць і будучыню нацыі, якая апынулася